землі світло для світу, ось найліпший шлях життєвий, цілий світ хай бачить гэта і прославить Бога у небі. Живи Евангелием в житті штоденним, і взявши криш виходь на шлях Христовий. Живи Евангелием з любов'ю в серці, каб світ добро, спокой і радость нести. Стань, мов лік Христових учняв, серцем чистих, милосердних, убогих духом і лагодних, справедливих і покорних. Живи Евангелием в житті штоденним, і взявши криш виходь на шлях Христовий. Живи Евангелием з любов'ю в серці, каб світ добро, спокой і радость нести. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Благословляйте Пана усе Його аньоли. Могутная моцай, що загады Його виконуєте, слухаючи голос слов Ягоних. Тими словами Святого Писання починаємо святую мшу, на яку збираємося біля алтаря Пана, каб заносити наші супольні молитви за заступництвом святих аньолів, які опікуються нами, аховують нас. Особливо узиваємо заступництва нашого патрона, нашої парафії, святого Михайла Архангела. Особливо будемо доручати Божій милосердності померлих Вітольда, Зофію і усіх померлих сім'ї Бобан, выпрошваць для іх ласку пребывання сярод збаўлёных у небе. А на пачатку перапросім Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Спрадвечны Божа, Ты з дзівоснаю мудрасцю вызначаеш абавязкі анёлам і людзям. Просім Цябе, няхай нашае жыццё на зямлі заўсёды ахоўваюць анёлы, якія нястомна служаць Табе ў небе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына,
які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги Быцця. Адам пазнаў Еву, жонку сваю, і яна зачала і нарадзіла Каіна. І сказала: «Я нарадзіла мужчыну з дапамогаю Пана». А потым нарадзіла яна брата ягоннага, Абеля. Абель быў пастухом авечак, а Каін земляробам. І сталася праз пэўны час, што Каін прынёс Пану ахвяру з пладоў зямлі. Абель таксама прыносіў ахвяру з першынстваў статку свайго і з тлушчы іхняга. І Пан паглядзеў на Абеля і на ахвяру ягонную, а на Каіна і ягонную ахвяру не паглядзеў. Тады Каін моцна разлаваўся і спахмурніў ягонны твар. І сказаў Пан Каіну: «Чаму засмуціўся ты і чаму спахмурніў твар твой? Калі ты робіш добра, ці не павінна быць узнята аблічча тваё? А калі не робіш добра, грэх затойваецца пры дзвярах. Ён цягне цябе да сябе, але ты можаш панаваць над ім». І Каін сказаў Абелю: «Хадзем у поле». А калі яны былі ў полі, Каін паўстаў на свайго брата Абеля і забіў яго. Тады Пан сказаў Каіну: «Дзе Абель, брат твой?» Той адказаў: «Не ведаю. Хіба я вартаўнік брата свайго?» І сказаў Пан: «Што зрабіў ты? Голас крыві твайго брата усклікае да мяне з зямлі. Цяпер ты пракляты на зямлі, якая раскрыла свае вусны і прыняла кроў твайго брата ад рукі тваёй. Калі будзеш апрацоўваць яе, больш не будзе даваць табе пладоў сваіх. Выгнаннікам і бяздомным будзеш на зямлі». Тады сказаў Каін Пану: «Маё пакаранне занадта вялікае, каб вытрываць яго. Вось сёння ты праганяеш мяне з паверхні зямлі, і я павінен хавацца ад аблічча твайго і быць выгнаннікам і бяздомным на зямлі. Так кожны, хто спаткае мяне, можа забіць мяне». Але Пан сказаў: «Не, калі нехта заб'е Каіна, таму адпомшчана будзе усёмера». І паставіў Пан знак на Каіне, каб кожны, хто сустрэне яго, не забіў яго. Пасля Адам зноў пазнаў сваю жонку, і нарадзіла яна сына, і назвала яго Сет, кажучы: «Бог даў мне іншага нашчадка замест Абеля, якога Каін забіў». Гэта слова Божае. Пану Богу. Принось Богу ахвяру подяки. Принось Богу ахвяру подяки. Промовив Пан Бог над богами и покликал землю от усходу до заходу солнца: «Не буду докарать тебе за твои ахвяры, твои усе спалені завжди передо мною». Принось Богу ахвяру подяки. На что переличваш мои наказы, и в устнах носишь мой заповед, а сам ненавидишь наставление, и словы мои кидаешь за собою. Принось Богу ахвяру подяки. Сядешь и говоришь супроть брата своего,
зневажаєш сина твоего и мати. Ты гэта рабіў, а я маўчаў. Ты думаў, што я падобны да цябе. Принось Богу ахвяру подяки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я дорога і правда і життя, каже Пан. Ніхто не приходить тайця інакш, як тільки праз мяне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. З Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Хвала Тебе, Пане. У той час вийшли фарисеї і почали спрачатися з Єзусом, потребуючи від Його знаку з неба, каб випробувати Його. Але Єзус уздихнув духу своїм і сказав: «Чому гэтае пакаленне патрабуе знаку? Сапраўды кажу вам, не будзе дадзена знаку пакаленню гэтаму». Пасля Єзус пакінуў іх, зноў сеў у човен і адплыў на другі бок. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте, калі ласка. Милованы у Христе Пану, брати і сестри, слухаючи сьогоднішній літургії, якої чуємо у першому читанні з книги «Биття», варто задати питання, а що так не сподобалося Каїну? Що йому було не так? Чи тое, што Пан Бог паглядзеў на ахвяру Абля, а на ягоную ахвяру не паглядзеў? Альбо, можа, што прыняў ахвяру Авіла, а ягоную адкінуў? Пан Бог накіроўваў да Каіна перасцярогу. Ён прамаўляў да Каіна: «Чаму засмучаешся ты? І чаму спахмурнеў твар твой? Калі не робіш добра, грэх затойліваецца пры дзвярах, ён цягне цябе да сябе, але ты можаш панаваць над ім». Ён не прыслухаўся да парад свайго створцы. Ён прывабіў у поле свайго брата Авіла і забівае яго. А задумаемся, чи часам мы ў нейкі спосаб чыні падобнае да Каіна? Як я рэагую на завісць? Як рэагую на тое, калі хтосьці атрымлівае штосьці лепшае ад мяне? Чи, можа, напрыклад, калега ў працы, які атрымаў большую пасаду, на якую ты спадзяваўся? Як паступаю? Можа, часта пазбаўляюся гэтага чалавека, не хачу з ім мець нейкага кантакту,
альбо яшчэ горш, калі пачынаю плеткаваць пра яго. Я рэагую на тое, калі хтосьці мае чагосьці больш ці лепшае прыаброў. Ці можа я пачынаю атрымліваць палёгку ад таго, што магу гэтага чалавека узнеславіць. І ў сённяшнім Евангеліі ці ж не зайздрасць прывяла фарысеяў да таго, каб яны хацелі, патрабавалі цуду, каб падхвыціць Езуса, каб выпрабоўваць яго, каб потым знішчыць. Езус адчувае тое, што робіцца ў сэрцы людскім. І таму адыходзіць з гэтага боку берага і адплывае на другі бок. Так і ў нашым жыцці. Для нас зайздрасць – это смяротная справа, якая вядзе да больш цяжкага граху. Тады мы замыкаемся сябе і на іншых людзей, і на Пана Бога. Просім жа нашага Збаўцу, каб нашы сэрцы былі поўныя любові і міласэрнасці, каб, дзякуючы дапамозе іншым, мы маглі напаўняць нас этой Божай моцай, якая вядзе да нашай небеснай Айчыны. Амен. Пане Боже, запусти. Да Бога Отца, які праз Езуса Христа аб'яўляе нам сваю любоў, уздзясём з даверам супольнай малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб быў для сённяшняга свету знакам Божай любові. Цябе просім. Нас, Пане. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб мы шукалі на зямлі ўзнагароды за учыненае дабро. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, каб, набываючы веды пра матэрыяльны свет, яна таксама імкнулася да пазнання Бога і паглыбляла сваё рэлігійныя веды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых Вітальда, Зофію і ўсіх памерлых сям'і Бобан, каб, дзякуючы ахвяры Езуса Христа, з радасцю ўвайшлі ў брамы неба. Цябе просім. Нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы не адышлі ад Бога ў цяжкія моманты нашага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрны Божа, Ты ніколі нам не адмаўляеш у сваёй любові. Учыні, просім, каб мы давучыліся прымаць Твае дары і быць чулымі да патрэбаў іншых праз Христа Пана нашага. Навучи мяне, Божа, любіць усім сэрцам Цябе, Езу мілы, каб і душу Табе прысвяціць і не быць всё жыццё баязлівым. Ты мой Пан, Езу Христе, Ты дорога і правда і вечнае жыццё. Ты дорога і правда і вечнае жыццё. Навучы мяне, Божа, прымаць Тваю міласэрную волю і ніколі не наракаць на сваю шматпрацоўную долю. Ты мой Пан,
Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Усемогутный Боже, мы складаем Тебе ахвяру прославления и покорно Тебя просим, нехай святые анёлы занесут сие перед обличчя величи Твоей. Прими ее ласкаво и приведи нас до вечного збавления. Праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. З Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Табе, святы Ойча, заўсёды і ўсюды складалі падзяку. І каб мы абвяшчалі Твою хвалу, якая зяе у анёлах і арханёлах. Калі мы аддаем пашану анёлам, якіх Ты стварыў, то праслаўляем Твою дасканаласць і магутнасць. Найвышэйшае хараство і годнасць нябесных духаў сведчаць нам, што Ты бясконцы і годны любові, больш за ўсё стварэнне. Мы з радасцю далучаем свае галасы да хораў анёлаў, якія праз Пана нашага Езуса Хрыста праслаўляюць Твою веліч, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святай краніца усялякай святасці. Таму просім Цябе асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрешэнне, пра Вітальда, пра Зофію і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе
праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амин. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся спяваць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, али збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супокой у дні нашыя, дапамажы нам у міласернасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўца нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Твоим Передайте ближнему знак супокой. супокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликанное на вечеру Ягоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова заховай мяне, кроў Христова напои мяне. О, вода з боку Христова, обмый мяне. Мука Христова, умацуй мяне. О, добрый Езу, почуй мяне. У своих ранах укрый мяне. Не дозволь мне Тебе покинуть. От ворога злого борони мяне. У годину смерти поклич мяне. И да
вознесення хвали Богу, хай гучить знов. Молимся. Милосердный Боже, покорно Тебе просим, как мы, умацованные небесным хлебом, под надейной опекою Твоих святых анелов, и шли наперед шляхом збавления, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословит Бог Всемогутный, а и Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуєм Пану Богу. Ангел Панський звестував